маў лідар, як ён сам кажа, канструктыўнай апазіцыі, лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі Олег Гайдукевич. Наколькі моцным ударам для беларускай апазіцыі, для дэмакратычных сіл стала тое, што ніводзін з кандыдатаў ад апазіцыі не трапіў у парламент, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта лідарка маладых хрысціянскіх дэмакратаў Надзея Гацак і сустаршыня грамадскай кампаніі «Гавары праўду» Андрей Дмитрiev. Вітання. Добрый день, шановное господарство. Тут вот нормально так вот, коли добрый день, ці може вот зараз все дни похмурные. Добрый день. Ганна, Андрей, ты не супраць, калі ўсё ж таки вот, ну як заўсёды там дзяўчыну наперад, я вот там у пашчу льва, так я вот как бы да Надзеі найперш. Надзея, вы панядзелак у сваім фейсбуку написали про тое, что вы моцна расчараваныя, что вот гэта для вас быў такі шок і удар. Да ну, не так. Ну, прыблізна так. Настрой такі быў вельмі пахмурны, як вот зараз надвор'е за вакном. А чаму? Вот вы мне асабіста ў праграме нашай кандыдатынг казалі пра тое, што вы не разлічваеце на мандат, больш за тое не хочаце яго і ідзеце толькі дзеля таго, каб расказаць пра хрысціянскіх дэмакратаў, каб знайсці новых прыхільнікаў. Так а чаго расстраиваться? Ну, я просто человек, который не терпіць несправядлівасці. І чарговы раз, здаецца, ужо трэба прывыкнуць, а я все ніяк не могу прывыкнуць. І кожны раз, калі праходзяць такія выборы, кожны раз, калі такія наглыя фальсіфікацыі, я кожны раз вельмі моцна расстраиваюсь. Андрей, расстроены моцна? Я злой. Это страшно, это страшно. Это правда разозлила, и я уже сказал, ну, увогуле, мы ў «Гавары праўду» лічым, што гэтыя выборы, яны насамрэч ідуць чаргой, да, за мясцовымі, і калі мы паглядзім на гэта комплексна, а не толькі на выборы парламенцкія, то мы увидим, што крок за крокам велізарную частку грамадства просто пазбаўляюць магчымасці прадстаўляць свае інтарэсы, нават просто казаць пра свае інтарэсы. Казаць пра свае інтарэсы у нас у мясцовым узроўні пасля мінулых выбараў могуць толькі начальнікі і чыноўнікі, і зараз тое самае мы маем безальтэрнатыўны парламент, які, зразумела, пра ўсе гэтыя вымаганні, якія мы бачылі ўлады, не будзе, я ўпэўнены, мець гэтую легітымнасць, павагу ў вачах грамадства, бо ён не адпавядае гэтаму грамадству. Я не кажу, што там не павінна было быць там прадстаўнікоў праўладных арганізацый. Не, безумоўна, што ў грамадстве ёсць людзі, якія падтрымліваюць. Але так нахабна гэта зрабіць, забраць у людзей гэтую магчымасць. І ведаеце, мне злосна, мне злы менавіта за гэта, бо я праехаў за гэты час столькі гэтых мясцінаў, і гэтыя людзі, якія просто ні ва што ўжо не вераць, якія просто нікому не давяраюць. І калі мы кажам там пра незалежнасць, все гэтыя велізарныя рэчы будуюцца на простым. Калі грамадзянін адчувае, што ён уплывае на жыццё краіны, што яго улічваюць, і што ў гэтай краіне ён можа будаваць будучыню. Ну, кожны можа гаварыць, што я праехаў, я там все. Наколькі актыўная была выбарчая кампанія? Я не буду параўноўваць з кімсьці, я скажу, што праехалі больш за 5000 кіламетраў толькі па акруге. Да, мы там колькасць улётак больш за 10 тысячаў, якая была разнесена, і была разнесена, дарэчы, белпоштай, таму ведаю дакладна, да, што все. Людзі, просто жыхары мясцовыя сабралі за мяне подпісы, нават не актывісты «Гавары праўду». Таму, ці не толькі актывісты «Гавары праўду». Кампанія была актыўнай і ў соцсетках, і на месцах, і мы там для кожнага горада была свая праграма, свая вёска. Добра, дзякуй. Але я хочу сказаць, што вынік, вось гэты безальтэрнатыўны парламент, мы лічым у «Гавары праўду», што гэта сапраўды нас адкінула ў мінулае. Прыкладна на 7 год. Да, у 12-й год, калі абралі безальтэрнатыўны парламент. Давай мы гэты нюанс пра тое, як рэакцыя АБСЕ і «Гавары праўду» на гэтую сітуацыю мы крыху пазней. Надзея, наколькі актыўная была ўсё ж таки ваша выбарчая праграма? Ці паколькі шлі ад партыі, не трэба было галасы збіраць, шлі не за мандатам, а чыста вот за агітацыяй, наколькі актыўна? Ну, досыць актыўная. У нас на чалавека было раздрукавана 2500 улётак на кожнага. І, насамрэч, складана сказаць, наколькі яна была
наколькі яна дабілася сваіх мэтаў, але Чакайце, мы не збіраем пра мэты, пра саму кампанію. Наколькі частыя былі сустрэчы з выбаршчыкамі, колькі там актавых залаў у школах вы сабралі і гэтак далей. Я асабіста не сустракалася з выбаршчыкамі. Мае сябры сустракаліся, на жаль, сапраўды, ну, вось як Савіных прыйшоў, ніхто не прыйшоў. Ну, в асноўным вось такая была напоўненасць заляў. На жаль, вось, мы стаялі пікетамі, мы збіралі подпісы, даволі шмат подпісаў сабралі, некалькі соцень, мы зашмат што збіралі подпісы, не толькі за рэформу адукацыі. Вось, гэта была асноўная мэта збіраць подпісы і, як бы, ну, прыцягваць людзей. Вось. Все, што маглі, скажем так, то зрабілі. Ну вось мы маем две сітуацыі. Андрэй Дмітрэў, які сцвярджае, што вельмі актыўна 5000 кіламетраў накруціў па акрузе, было шмат сустрэчаў, 10 000 улётак і гэтак далей. Надзея таксама, пікеты, улёткі, па магчымасці сустрэчы. Ну і абодва выказваюць, што падман і расчараванне, што вот, ну, несапраўдныя вынікі галасавання. Зараз мы паслухаем вот сёння, некалькі гадзін таму у Палаце прадстаўнікоў я размаўляў з новаабраным ці пераабраным дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Ігарам Марзалюком. Спадар Ігар балатаваўся не ў Мінску, там на сваёй радзіме ў Магілёве, і таму не пра вас размова, але яго ўвогуле ацэнка, як спрацавалі на гэтых выбарах прадстаўнікі апозіцыі і ўвогуле наколькі можна верыць сумленнасці таго, хто выйграў, хто не выйграў. Калі ласка. Ну яны ў чарговы раз спальным гукам праваліліся. І мне вот шчыра, мне ўсё роўна. Я ў сваёй акрузе пад любымі назіральнікамі, па любых экзітпулах і без, з празрыстымі. Я вот зараз кажу так, я кажу, што я б гэтыя выбары выйграў сумленна. Вот я не буду за всю дивизию. Перакананы, што і ўсе астатнія мои коллеги, которые перабрались, их выйгралі сумленна. Я их выйграў. У мяне было ад 7 до 12 сустрэч, спатканняў кожны дзень. І мне вот ляжаў кандуіт такі, я сам для сябе зрабіў, вот, перш чым пачаць. У меня 28 сторонок 12 кеглем, это раздрукавана. Я поэтому шоу, не отступаючи ні одного пікети, сустрэчы на прадпрыемствах не ў рабочы час. Выкарыстаў усе 6 пляцовак, якія былі адведзены акружной камісіяй. І колькі яны выкарысталі? Колькі раз яны з людьми сустрэліся? Пытанне не рытарычнае. Заро. Ну вось па меркаванні і па назіраннях Ігара Марзалюка, ну прынамсі на яго выбарчай акрузе прадстаўнікі апозіцыі, якія супраць яго былі выстаўленыя, правялі зеро, як ён сказаў, сустрэч з выбаршчыкамі і ўсяго астатня. Дарэчы, вот падчас гэтай размовы была яшчэ адна з боку Ігара Марзалюка да прадстаўнікоў кандыдатаў у дэпутаты ад апозіцыі, і яно вот тычылася, ну, не вас асабіста, але хрысціянскіх дэмакратаў. І сітуацыі, калі хрысціянскія дэмакраты, сябры БХД, ішлі ў якасці сябраў іншых партый. І Марзалюк назваў гэта падманам выбаршчыкаў. Як вы лічыце? Вот падманвалі вы выбаршчыкаў хаця б у гэтым? Я нікога не падманвала. У мяне ў праграме было напісана, што я беларуска-хрысціянская дэмакратка. Я пра гэта заўсёды казала на выступах. І ведаеце, калі партыю не рэгіструюць сістэматычна на працягу шмат год і не збіраюцца рэгістраваць, то а як яшчэ нам паказаць, што мы ёсць? Як яшчэ нам збіраць подпісы, канешне, можна, але мы бачым, што шмат хто з шляхам збору подпісаў проста не быў зарэгістраваны нават кандыдатам. Таму пра подпісы, дарэчы, гэта праўда. Мы бачым, што сёння фактычна самы складаны і самы, я лічу, рэалістычны, да, самы палітычны шлях вылучэння як збор подпісаў, бо я лічу, што вось гэтае вылучэнне што ад працоўных калектываў, што ад партыяў, гэта такі фейк, бо людзі проста падпісваюць пратаколы і пайшлі. Збор подпісаў гэта сапраўды велізарная праца, але гэта сёння самае простае, як чалавека можа зрэзаць. І мы гэта зараз бачылі, нейкую коску не тую паставіў. У нас нават, напрыклад, у «Гавары праўду» ёсць кандыдатка ў Менску.
якой сказалі, што яна сама сфальсіфікавала подпісы. Яна пайшла па гэтых людзях, яны сказалі не, мы ставілі. Адказвае камісія, не, вы ведаеце, у нас ёсць уже пасведчанне ад МУСа, да, што не той почерк ці нешта яшчэ. Вось мне падаецца, што калі мы... То есть трэба проста зразумець, што сёння камісіі сталі такімі карнымі органамі. Яны лічаць, што іх галоўная мэта ў тым, каб пакараць кандыдата, калі ён там зрабіў нейкую памылку. Трэба мяняць гэты падыход. Камісія існуе, каб дапамагаць кандыдату балатавацца. Калі памылка, якую ён робіць, яна не вядзе да прынцыповага падману, як мы кажам, да, не фальсіфікацыя, трэба дапамагаць чым выправіць, каб кандыдат шоў наперад. Але безумоўна на сённяшні дзень, і вот там казаў Марзалюк, што працуюць, не працуюць. Я, дарэчы, лічу, што тое, што зараз зроблена вось людзьмі, якія прынялі такое палітычнае рашэнне, што апазіцыю ў парламенце быць не павінна, яны сапсавалі шмат не толькі там у міжнародных стосунках, думаю, мы сёння пра гэта пагаворым, да? Але яны сапсавалі і вось такім людзям. Я, дарэчы, можа быць, буду згодзен, што Марзалюк можа і выйграць у сваёй акрузе. Ну, слухайце, ёсць Варанецкі, ёсць Сайганова, мы бачылі іх кампаніі. Да, я дапускаю, што гэтыя людзі рэальна могуць перамагчы. Але праз тое, як агулам гэта было зроблена, і іх перамога становіцца, ну, такой сфальсіфікаванай, я б сказаў так. Дарэчы, вот наколькі псіхалагічна, маральна цяжка далася гэтая кампанія? Сама кампанія, не вынікі яе, а сама кампанія. Я думала, што будзе горш, аказалася не так страшна. Ну, я не ведаю, чаму, можа быць, проста ўжо, скажем так, ніхто ж не памёр з гэтым, калі параўноўваць. То для мяне это было не вельмі складана. Было вельмі цікава, на дзіва цікава. Я не думала, што будзе настолькі мне цікава. Я вельмі шмат што даведалася. Было вельмі цікава з людзьмі размаўляць, хаця я, скажем так, ну, мне складана размаўляць з незнаёмымі людзьмі. Ось, але сапраўды, ну, для мяне гэта быў класны досвед. Вот ёсць расчараванне ёсць, але наколькі гэта расчараванне адбіла ахвоту ўвогуле там ці займацца палітыкай, ці там удзельнічаць у чарговых выбарах наступных прэзідэнцкіх? Прэзідэнцкіх пакуль пра гэта думаць, мне здаецца, смешна аж. Але прынамсі вось будуць прэзідэнцкія выбары, мы будзем займацца назіраннем, і я буду актыўны ўдзел у гэтым праце абавязкова. Таму не адбіла. Гэта ж таки не расчараванне, Зміцер, да? Мы ведь разумелі, куды мы ішлі, напрыклад, гавары праўду, разумела, мы у кожнай акрузе, дзе мы балтаваліся, у нас была просто пэўная мэта, як мы дамагаемся справядлівасці для людзей па гэтай акрузе, ці падымаем нейкае пытанне важнае, ці дамагаемся, і шмат дзе дамагліся. Я пра нахабства, пра цынізм улады і пра такую татальную безадказнасць, якая была прадэманстравана. Так шмат словаў пра незалежнасць, пра то, як важна, каб краіна развівалася, але вось як прыйшоў час да дзеяння, мы бачым, не думаюць пра незалежнасць, не думаюць пра будучыню. Пра сваю, можа, і думаюць у кароткатэрміновай перспектыве, але пра агулам краіны нет, гэтага няма. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях экс-кандыдаты ў дэпутаты Надзея Гацак і Андрэй Дзмітрыяў. Зміцер Лукашук працуе для вас у студыі. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. У Беларусі да новага года пройдуць праверкі ва ўсіх школах. На даручэнне Александра Лукашэнкі дзеля гэтага ствараць кантралёры, ратавальнікі, супрацоўнікі Мінадукацыі, апарату Саўміну, Міністэрства аховы здароўя і жыллёва-камунальнай гаспадаркі і Дзяржстандарту. Кіраўнікамі прызначаныя намеснік старшыні камітэта дзяржкантролю Александр Курлыпа ды міністр адукацыі Ігар Карпенка. Што будзе цікавіць чыноўнікаў падчас праверак, гэта найперш адпаведныя дзяржстандарты, умовы знаходжання дзяцей у школах, вентыляцыя, стан ацяплення, выкананне мер бяспекі, санітарных нормаў. Кантралёры вырашылі стварыць гарачыя лініі, на якія грамадзяне змогуць паведамляць пра праблемы ў школах. Праверкі стартуюць ужо ў лістападзе і скончацца да новага года.
Александр Лукашенко лічыць недастатковымі спартовыя дасягненні беларускіх атлетаў на сусветных першынствах. Пра гэта ён заявіў сёння на алімпійскім сходзе Нацыянальнага алімпійскага камітэта. Улічваючы, што да алімпіяды ў Токіа засталося крыху больш за паўгода, Лукашенко адзначыў неабходнасць надаць галоўную ўвагу летнім алімпійскім відам спорта, тым больш што практычна ўсе чэмпіянаты свету па іх завершаныя і можна сказаць, якія канкрэтна высновы зробленыя. Лукашенко канстатаваў, што сёлета на сусветных першынствах беларускія спартоўцы заваявалі ўсяго 8 медалёў, у тым ліку 2 залатыя, а гэтага недастаткова. У МЗС Беларусі каментавалі ацэнку вынікаў выбараў у палату прадстаўнікоў з боку АБСЕ і Еўрасаюза. Як вядома, у парламенце не будзе ніводнага апазіцыянера. АБСЕ не прызнала беларускія выбары адпаведнымі міжнародным стандартам. Прэс-сакратар беларускага знешнепалітычнага ведамства Анатоль Глас на гэта заявіў, што МЗС азнаёміліся са згаданымі ацэнкамі і адзначыў, што не існуе ідэальных выбарчых сістэм і заганы можна знайсці ў любым выбарчым працэсе. Светлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і падчас сумеснага стрыма Еўрарадыё і Е-прамовы разам з экс-кандыдатамі ў дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Надзеяй Гацак і Андрэем Дмітрыевым мы абмяркоўваем, падводзім вынікі гэтай выбарчай кампаніі. Надзея, вы вот падчас нашай размовы зараз некалькі разоў сказалі, што вы абураныя тым нахабствам, вот, з якім улада, так бы мовіць, правяла гэтую кампанію, ці вынікі этой кампаніі падвяла. Але ў чым нахабства? Вот можете патлумачыць больш падрабязна? Вы так упэўненыя, што вот вы там былі ў лідарах на сваёй выбарчай акрузе і вас зарубілі самым нахабным чынам? Я якраз у гэтым зусім не ўпэўнена. Нахабства ў чым? Нахабства заключаецца ў тым, што яны нават не спрабавалі хаваць, як моцна яны фальсіфікуюць. То бок там яны казалі пра то, што прыйшло 30%, здаецца, сказалі так, да тэрміновага галасавання. А па факце мы бачым, што там 7, 12, не 30 жа. І наогул гэтыя выбары... Там ёсць быў назіральнік, які ад званка да званка, як кажуць, сядзеў. Так, у нас права выбару, канешне, у нас сидзелі назіральнікі, они адсидзелі весь тыдзень, і яны казалі, што гэта смешна, што не бывае такіх лічбаў, которые называюць ЦВК. Вот як сказала Ярмошына, вот каму ж мне верыць? Ці паважанаму чалавеку старшыні камісіі, ці вот гэтаму вот невядома каму, які сядзіць там нейкія палачкі малюе? Можа быць, хто больш зацікаўлены ў гэтым? Потому что у кожнага свая цікавасць, але чалавек, который просто траціць свой час на тое, каб праверыць, наколькі гэта сумленныя выбары, і яму за гэта ніхто не плоціць, я думаю, что он не будзе хлусіць навошта гэта просто. Трэба просто веб-камеры паставіць і все. Так, не трэба не будзе цудоўны выхад. Нікому верыць, можна будзе ўсім просто сядзець усёй краіны і лічыць на кожным участку, і все, і будзе просто. Слухайте, можна і пералічыць бюлетэні. Можна. Але хто ж это зробіць? А вы тут камеру, і нехто будзе сядзець і лічыць там. Шмат чаго можна зрабіць, калі ёсць жаданне, каб выбары былі прызнаны. Але ведаеце, ёсць працэдуры і вынік. Я яшчэ раз паўтару, працэдура можа быць заўсёды пад крытыкай, да? Заўсёды нешта можна тэхнічна, не тэхнічна, ёсць нешта, але ёсць вынік на сённяшні дзень. Велізарная частка грамадства, я думаю, што ўсе, хто зараз працаваў з грамадствам, гэта бачылі, людзей, якія дакладна сёння хочуць інакш, каб развівалася краіна, яны не маюць прадстаўніцтва. Які іх выхад? Вот я ведаю, што адчуў гэтым разам у беларусах. Я гэтага, дарэчы, шчыра кажу, не адчуваў нават у 16 годзе, калі балатаваўся. Гэтага не было. Раней людзі казалі, трэба неяк тут спрабаваць там, знайсці грошы, знайсці працу, і што вот нешта прыдумаць. Гэтым разам масава людзі кажуць, трэба з'язджаць. Не мне, калі я там ужо стары, вось як мы з табой, напрыклад, ёсць дзеці, трэба думаць пра тое, каб з'ехалі яны. Калі гэта малыя гарады, трэба думаць, каб з'ехалі ў Мінск. Калі гэта палепш стан сям'і, то гэта. І гэта ўжо масава. Беларусы неяк змірыліся з гэтай думкай, але яны моцна пакрыўджаныя на ўладу, якая на іх разуменні іх выкідывае, выталківаецца з краіны. Чаму гэта адбываецца?
адбываецца, бо яны адчуваюць, што ён кажа, каму я не кажу, мяне ніхто не чуе. І парламент, да, гэта быў такі сапраўды магчымасць паказаць, мы чуем. Прынамсі мы гатовы чуць хаця б, не тое, што ладно ўжо там рэагаваць, рабіць, але хаця б чуць, не гатовы. Я лічу, што гэта вельмі кепскае рашэнне. Ну і гэта, канешне, просто я лічу, што гэта палітычнае злачынства проці таго, што мы называем шматвектарнай палітыкай міжнароднай. Але галоўнае, яшчэ раз, людзей пазбавілі магчымасці казаць пра свае інтарэсы, але пры гэтым не пазбавілі неабходнасці плаціць падаткі, плаціць паборы, да, і вось гэтая несправядлівасць, яна будзе праз такія выбары толькі павялічвацца ў грамадстве, а значыцца будзе павялічвацца сацыяльнае напружанне. Але вот ты вот крыху апярэдзіў, я ўсё ж таки хацеў спытацца, ты канкрэтна быў перакананы, што ты першы на сваёй акрузе, што ты абавязкова, ну калі сумленна ўсё лічыць, абавязкова выйграеш, ну і плюс яшчэ спадзяванні, што пусцяць у парламент, там ўсё ж таки раз пусцілі 2, то можа зараз 4, і таму такая не толькі расчараванне, але і злосць. Ну, калі ты ўзгадаеш ім нашы з табой гутаркі і шмат што гавары праўду гаварыла там апошнія паўгады, мы якраз такі казалі, што галоўная пагроза, альтэрнатыва не будзе ў парламенце. Якраз такі мы калі большая апазіцыя бачыла пагрозу ў тым, што кагосьці пусцяць і трэба будзе зноў у сваіх партыях разбірацца правільны, неправільны, мы казалі не, пагроза ў тым, што альтэрнатыва не будзе прадстаўлена, ўлада заспакоеная і падаецца, што ёй ўсё добра з захадам, што яна ўсё трымае ўнутры пад кантролем а гэтыя людзі толькі раздражняюць. Ну, гэта зразумела. Да? Мы бачылі, што нават тыя дэпутаты, якія былі, нават 2 на 110, як шмат яны раздражнялі, там, бо выкладывалі бюджэт, казалі, пра што ідуць размовы. І, безумоўна, гэта прывяло да таго, што яны вырашылі, лепш не хвалявацца. Да? Будзем жыць спакойненька і нічога не чуць, чытаць нашы раённыя газеткі, якія настолькі хваляць. Але я злы не таму, што я быў там упэўнены. Я, па-першае, сапраўды упэўнены, што гэтым разам я перамагаў. Тое, што прапусцяць, не прапусцяць, я не думаў, што прапусцяць. Я думаў, што я б спадзяваўся, што мы даможамся, каб альтэрнатыва была прысутная. Буду гэта я ці не я, мне гэта не так было прынцыпова. Прынцыпова было, каб людзі мелі прадстаўніцтва. Я лічу, што гэта вельмі важна. Вось. Але я злы яшчэ і таму, што падманулі не проста там мяне, да? Падманулі людзей, падманулі велізарную колькасць людзей. Я лічу, што гэта, ну, проста, ведаеце, безадказнасць. Меня злуе вось гэтая, не проста нахабства, але і безадказнасць у дачыненні да будучыні, у якой якраз такі нам і нашым дзецям жыць. Надзея, апроч вот гэтых, ну, скажем так, накруткі, яўкі, асабліва падчас датэрміновага галасавання, пра якое вот вы сцвярджаеце. Што яшчэ вас абурыла, расчаравала, а можа нават разазліла, як Дмітрыева? Насамрэч, вельмі злуе тое, што назіральнікі распавядаюць пра фальсіфікацыі, бачаць гэтыя фальсіфікацыі, у выніку выдаляюцца назіральнікі, а не тыя, хто робіць злачынства. Ну, гэта, канешне, заканамерна, і трэба было гэтага чакаць, але гэта проста немагчыма ўспрыняць па-чалавечы і спакойна да гэтага ставіцца. Дарэчы, ты заўважыў, што в парламент не прайшоў не толькі там апазіцыянер, але нават ніводны бізнесмен не прайшоў у парламент. Ніводны. То бок нават людзі, якія, яшчэ раз кажу, людзі атрымаліся, што людзі, якія зарабляюць грошы, людзі, якія плацяць падаткі, людзі, якія якраз такі краіну наперад выносяць, не атрымалі ніякага голаса. Але я ўпэўнены, што все атрымаюць свае жыроўкі. А яны ішлі? Да? Канешне, ішлі. Канешне, ішлі. Канкрэтныя такія вот бізнесмены. Ну, я зараз... Алігархі, як мы іх называем. Ну, я, дарэчы, канешне, ішлі. Напрыклад, у «Гавары праўду» былі людзі, якія займаюцца сваім бізнесам, якія ішлі. Не алігархі, так гэта ж не пра алігархаў, гэта пра людзей, якія займаюцца бізнесам, дробным ці сярэднім, разумеюць сітуацыю, разумеюць, што ім трэба, да, які ім трэба законы, каб іх было больш магчымасцю. І мы гэтага таксама няма. Я ж кажу, зноў зачынены клуб чыноўнікаў і начальнікаў. Ну, выбачайце, да, нам гэта не падабаецца. Маем на гэтае права. Надзеем, тым не менш, ну, маем, што маем, як кажуць, па выніку там расчараванне, злосць і гэтак далей. Але жыццё не сканчаецца, і што далей? Вот ёсць якія-небудзь планы, там, хай сабе не план Б, што вот так мы не прайшлі ва ўладу, то мы з іншага боку зойдзем, але вот дзеянні, што будзеце рабіць? Партыя там засне да чарговых выбараў наступных? Нет, конечно.
мы будзем спрабаваць што-небудзь, ну скажем так, спрабаваць ўсё ж такі з гэтымі рэформамі разбірацца, спрабаваць падаваць гэтыя подпісы. Наперадзе прэзідэнцкія выбары, будзем удзельнічаць у назіранні, будзем збіраць людзей, будзем распавядаць, скажем так, тое, што мы ведаем пра гэтыя выбары. І зараз займаемся тым, што спрабуем ўсё ж такі неяк выцягнуць закон пра сумленныя выбары, але ну, я не ведаю, цяпер без дэпутата в парламенце, я думаю, што гэта ўжо немагчыма. У гавары праўду якраз такі вельмі ясны план, і я учора яго агучыў, і гэта план не толькі для гавары праўду, але гэта план для людзей, які сёння думаюць, што ж рабіць. Значыць, першае, мы лічым, што на мясцовым узроўні трэба фармаваць камітэты такой самаарганізацыі грамадзянаў. Да, мы не прадстаўлены ў парламенце з вами, але давайте змагацца за справядлівасць у нашых гарадах. Гавары праўду, мы гатовы дапамагаць у гэтым. У нас шмат напрацовак, і мы будзем гэта рабіць самі. Я праехаў шмат гарадоў. Слухай, я не перебиваю, я просто ремарку. Ты вот шмат гаварыў пра тое, што вы там дамагаецеся, каб грамадскі транспарт быў, ну і вас падтрымліваюць, бачаць гэта людзі, вот выбаршчыкі твае на тваёй акрузе. Ну ёсць вот депутат. Хай ён ім зараз вот сталі збоку і сказалі, вот у вас депутат, хай ён вам грамадскі транспарт. Не збіраюся наказваць людзей за рашэнне ўлады, што яны не маюць прадстаўніцтва. Мы павінны дамагацца справядлівасці ў нашых гарадах, вакол у нашым жыцці, таму фармуйце камітэты самаарганізацыі грамадзянаў, мы гатовы дапамагаць, давайте ўздымаць пытанні, якія нас хвалююць, і якраз такі прымушайце гэтыя пытанні вырашаць. Другое, 1 снежня у гасцініцы Пекін, і, дарэчы, запрашаю Зміцер цябе, мы праводзім велізарны форум новых людзей, мы будзем казаць пра што сёння можна рабіць на месцах і якой павінна быць Беларусь. Мы выпрацуем сумесны план, што рабіць далей. Запрашаю таксама ўсіх слухачоў з рэгіёнаў, прыязджайце, прыхадзіце, там будзе пачуты кожны. І трэцяе, мы выставім кандыдатаў прэзідэнты ад гавары праўду і будзем ці кандыдатку сапраўды. Не ці кандыдатку, а кандыдатку. Зміцер, я зразумеў. Тое, што ты хочаш так, я ўжо зразумеў. Добра, мы будзем улічваць. Прыходзь на форум, будзем там пра гэта размаўляць, але насамрэч мы выставім кандыдатку і будзем прасоўваць далей інтарэсы грамадства, збіраючы падтрымку і прадстаўляючы людзей у органах. Мы ўпэўненыя, што грамадства мае права удзелу ў прыняцці дзяржаўных рашэнняў. Мы ўпэўненыя, што трэба лічыцца з грамадствам, і мы будзем гэтага дамагацца. Вось гэтыя 3 пункты, я лічу сёння добры план, каб не заваліцца туды, да, у гэтую там расчараванне, як ты кажаш, ці там успаміны, як гэта было, а каб ісці наперад і адчуваць, мы ўсё ж такі моцна. І я лічу, што, дарэчы, апазіцыя з гэтай кампаніі выйшла слабей, бо ў нас няма дэпутатаў, але мацней арганізацыйна. Я бачыў вельмі шмат цікавых новых твараў, дарэчы, Надзея адзін з іх, сапраўды, якія вялі цікавую кампанію. І ведаеш, мне было не толькі не сорамна, да, але мне было прыемна казаць, што да, гэта велізарная каманда пераменаў, якая ідзе па краіне. Ну, от можа Ігор Марзалюк і не менш. Яму можа не пашанцавала за круга, я ж не ведаю, хто там у яго быў. Ну да. Надзея, я ўсё ж такі ад вас вот не адстану з гэтым пытаннем. Можа, вы зараз на мяне таксама раззлуецеся і на хвалі гэтай злосці зараз што-небудзь як учудзіце такое. Ну, не прямо зараз, а пазней троху. Я маю на увазе, вот Андрей зараз распісаў 3 пункты. Што далей рабіць? Вы ў адказ на маё пытанне сказалі, ну, безумоўна, спаць не будзем нешта рабіць. Што нешта? Плана такого, вот, як у гавары праўду, няма конкретно по пунктах? Мы дапамагаем зараз маці 328, которые добиваются все ж таки послаблення за наркотычное преступление. Мы наогул БХД займацца тым, што дапамагае тут і зараз, і шмат чаго мы рабілі да гэтага, мы ні ў якім разе не адпусцім. Будзем таксама, напрыклад, у Заслаўі, ну, калі канкрэтна, да, пра рэчы казаць такія, у Заслаўі ёсць свалка, которая у мяжы горада і которая забруджвае всё на свеце. І з гэтым таксама мы не будзем адпускаць, будзем сачыць далей, будзем змагацца. Вось, ну, я ж не магу адказваць за кожнага кандыдата, который ішоў ад БХД. Але... Не за кожнага кандыдата, адкажыце за ўсё БХД. За ўсё, як заўсёды, да, Надзя адказвае за ўсё БХД.
Я таксама буду я далей буду займацца адукацыяй, будзем вывучаць досвед іншых краін. Зараз у мяне, дарэчы, ёсць цікавы законапраект, як в Украіне будзе правадзіцца рэформа адукацыі. Вось збіраюся яго абавязкова вывучыць і, магчыма, штосьці прынесці новае. Вось Вольга Кавалькова судовай рэформай будзем піхаць, ну а што рабіць? Ну, у нас няма в парламенце, але это не значит, што у нас няма рук. О, ну я бачыцца, а то прыйшла такая вообще. Я зараз дадам яшчэ троху тут дравішак. Вы мне прызналіся у на праграме, што вас в прынцыпе угаварылі і такім чынам падставілі удзельнічаць у гэтай у гэтым вот усім балагане гэтым Севярынец і Рымашэўскі. Скажите. Вы это Севярынцу яшчэ самі скажыце, бо ён не в курсе. Вот скажите, вот вы пасля таго, як вечарам у нядзелю ці раніцу і панядзелак даведаліся ўсё это, вот калі это расчараванне, адчай, сустрэлі там з Віталём. Што ж усё пра гэта адчай-то? Добра, злосць. Вы сустрэліся там з Віталём Рымашэўскім і так вот, знаете, в фільмах там. Што ж ты, подлец, мяне вот так вот подставіў? Не. Не? Я сказала дзякуй. Я сказала дзякуй за тое, што ён, скажем так, дапамог мне ўбачыць штосьці, дапамог мне ўбачыць магчымасці. І я сказала дзякуй кожнаму чалавеку, который быў побач са А вы мной. ўбачылі магчымасці? Канешне. Свае ў першую чаргу. Унутраныя. Канешне. Зміцер, удзел у кампаніі заўсёды, дарэчы, вось калі чалавек шчыра сумленна ўдзельнічае і шмат працуе, гэта велізарны крок наперад у развіцці асобы. Вось, таму гэта заўсёды добра. Пытанне, што мне падаецца, што сёння мы будзем як краіна мець наступствы вось гэтага рашэння, што у парламент у нас толькі для чыноўнікаў, і у міжнародны свет. Вот давай, да, вот этот момент АБСЕ и «Говори правду» выступили с осуждением и признали ободва выборы недемократичными. Что это даст? До чего привядзе на международной арене? Ну, я лічу, што насамрэч, па-першае, гэта прывядзе да таго, што, я кажу, трэба будзе лучше вучыць рускі язык, бо мне падаецца, што шмат якія кантакты будуць, ведаеш, яны не скончацца, конечно, яны будуць так пакрысе замаруджвацца. Я яшчэ раз кажу, лічу, што гэта было той, хто зараз прыняў рашэнне, што апазіцыя, што будзе безальтэрнатыўны парламент, гэта просто палітычнае злачынства супраць шматвектарнай палітыкі, якая выбудоўвалася 4 апошнія гады даволі добра. І давайте будзем шчырамі, мы шмат хто гэта падтрымлівалі. Нават там мы не падтрымлівалі ўладу, але мы разумелі, што гэта правільна. І зараз гэта такі крок назад. Ён дасць наступству прыкладна праз паўгады год, якраз такі, калі будуць цяжкія часы, мы бачым, што ідуць вельмі цяжкія перамовы з усходнім суседам. І мне падаецца, што нічога добрага з гэтага не будзе, і гэта дакладна не ўзмацняе нашу незалежнасць, а наадварот, гэта аслабляе нашы перамоўныя пазіцыі і на ўсходзе, і на захадзе. І, ну, на жаль, мы сёння будзем мець праз паўгады новую рэчаіснасць, такое большае замаруджванне стасункаў і, ну, нічога добрага. Ну, паглядзім, вот бачыш, Олег Гайдукевич не паспеў абрацца, як у якасці, як ён напісаў, новаабранага дэпутата, ужо паляцеў у Маскву, Дзярждуму, вырашыць усе там пытанні, крэдыты, там ўсё з рускай мовай, як ты будзеш, ўсё будзе нармальна. Дзякуй вялікі. Я жадаю вам не страчваць імпэту і жаданне працаваць надалей, хай гэта выбарчая кампанія